Вітаю сябры, вы на канале Відзік, каля мікрафона Рудзі, значыць час для гульнявых навін. На гэты раз большасць відэа аддадзена пад пераемнікаў культавай дыска Elysium, трэйлеры якіх з'явіліся на гэтым тыдні. Таксама распавяду пра бясплатны плейтэст RPG Titan Quest і магутнае дапаўненне да No Rest for the Wicked. Перад пачаткам відэа праверце падпіску на канал ці націснулі на лайк, ну і вядома, абавязкова даглядзіце ролик до канца, а я распавяду і пакажу вам штосьці цікавае. Некаторым з вас вядомы лёс студыі распрацоўшчыкаў дыска Elysium, якую я лічу сапраўдным брыльянтам гульнявой індустрыі, доказам таго, што такія праекты больш, чым забава, а мастацкі твор. Дык вось, студыю чакалі цяжкія часы выпрабаванняў, і частка бацькоў-заснавальнікаў паразбягалася па розных кутах, ствараюць свае сапраўдныя, як яны лічаць, спадчыніцы прыгод рывашольскага копа. І літаральна ў адзін дзень выйшлі два трэйлеры ад самой Zaum, парэшткаў былой студыі, і Longdew, сабраны з перабежчыкаў. Пачнём з другой, Hopetown ад Longdew. Дэвелоперы рыхтуюцца да запуску кампаніі па зборы сродкаў, таму апублікавалі тызер-трэйлер і 100 малюнкаў. У роліку гучыць знаёмы фанатам дыска Elysium голас Ленвал Браун, які агучваў закадравага апавядальніка ў арыгінальнай гульні. У Longdew паведамілі, што цесна супрацоўнічаюць з акцёрам і выдалі яму ролю важнага персанажа ў Hopetown. Да распрацоўкі далучыўся і рэдактар дыска Elysium, які ствараў 7 персанажаў. Як бачыце, кожны намагаецца як мага больш паказаць сваё дачыненне да хіта. Пасля таго, як сонечная ўспышка прывяла да геамагнітнай буры небывалай моцы, чалавецтва засталося без электрапрыбораў і глобальных камунікацый. Усё гэта прывяло да новага буму здабычы карысных выкапняў. Аднак усе радовішча маюць уласцівасць вычэрпвацца, таму і шахты ў месцы дзеяння гульні пачалі загінацца. Гарадок недзе на поўначы Англіі мог апусцець, але аднойчы непадалёк знайшлі ртуць, і дэпрэсіўны шахцёрскі калгас ледзь не за дзень можна было перайменаваць у светлы шлях. З-за новага ўсплёску здабычы на прадпрыемстве пачалі з'яўляцца канфлікты, а незадоўга да пачатку Hopetown адбываецца інцыдэнт. У выніку хтосьці загінуў, хтосьці знік, а вытворчасць спынілася. Менавіта галоўнай гераіні трэба будзе разабрацца ў тым, што адбылося. Яе на месца падзей адправіла ўласная сям'я пасля чарговага скандалу. Мы, журналістка-бунтар са схільнасцю да самаразбурэння, якая вынюхвае ўтоеную праўду і выкрывае далікатныя сістэмы. Hopetown грунтуецца на журналісцкай працы і псіхагеаграфіі, дзе традыцыйныя механікі накшталт ключоў і рычагоў замяняюцца эмоцыямі, успамінамі і гутаркамі. Карацей, дыска Elysium 2. Кампанія па зборы сродкаў стартуе 17 сакавіка, ніякіх дат рэлізаў платформаў пакуль невядома. А вось студыя Zaum, ці што ад яе засталося пасля судоў, унутраных брудных трусоў і сварак, паказала тызер сваёй наступнай гульні, якая таксама павінна стаць духоўнай спадчыніцай дыска Elysium. Гэта сумесь псіхадэлічнага навукова-фантастычнага і шпіёнскага трылера, якая называецца C4. Даволі непросты праект. Гульня прадстаўляе геймера як аператара, што абслугоўвае нейкую магутную сілу і аказваецца ўцягнуты ў тайную барацьбу за праўду і ўплыў. Сусвет напоўнены ценявымі персанажамі, схаванымі канфліктамі, глыбокімі дыялогамі і, вядома, сістэмай касцей. Гульцы змогуць выкарыстоўваць псіхаактыўныя рэчывы, каб змяняць свядомасць персанажа і шукаць суцяшэння ў любых даступных сродках, каб выжыць у жорсткім і бязлітасным свеце. Як кажа адзін з аўтараў, яны хочуць абапірацца на тое, што рабілі раней, але не паўтараючыся ці перафразоўваючы. Гэта не дыска Elysium 2, гэта C4. Яны змарнавалі апошнія 3 гады на распрацоўку чагосьці новага, захапляльнага і цалкам арыгінальнага. Гэта гульня пра шпіёнскія штукі, але не Джеймс Бонд з яго героем, жанчынамі і дарагімі аўто. Гэта пра доўгую марудную работу, якая хутчэй усяго не прынясе вам ніякай славы ці пахвалы. Ніякіх герояў, выключна пах няўдач. На дадзены момант няма намёкаў на дату выпуску ці нават мэтавыя платформы для C4, але ў Zaum кажуць, што будуць дзяліцца больш падрабязнай інфармацыяй на наступным тыдні. Калі мы пачалі згадваць дзяцей Гары Дюбуа, давайте прыгадаем яшчэ адзін праект, анансаваны ў кастрычніку 2024. У складзе Dark Mass Games каля 20 былых супрацоўнікаў
настаўнікаў ЗАУ. Разам яны працуюць над дэтэктыўнай РПГ ў навукова-фантастычным сеттынгу. Дзеянне XXX Night Shift разгорнецца ў 2086 годзе. У цэнтры сюжэта патрульны аператыўнік Дынора Кац, якая затрымалася на раскошным гарналыжным курорце ў Антарктыдзе. Гераіня апынулася ў комплексе, які не павінен існаваць, разам з людзьмі, якіх Дынора не павінна ведаць. А бясконцая палярная ноч хавае мноства грахоў. Абвяшчае апісанне праекта. Гулец сам вольны вырашаць, як правесці час пад замком. Можна заняцца расследаваннем забойстваў, разбіваць сэрцы або ж проста забаўляцца. XXX Night Shift прапануе глыбокую адзіночную прыгоду з кучай інструментаў і слаёў геймплея. Па словах распрацоўшчыкаў, яны рыхтуюць інавацыйную ролевую сістэму, якая паважае час гульцоў і давярае іх кемлівасці. Таксама ў Night Shift ёсць кампаньёны, якія адкрываюць больш шляхоў для раскрыцця спраў. Аднак праходжанне можа быць і без спадарожнікаў. Цытата: «Акрамя укаранення інавацый у традыцыйныя RPG-механікі, мы прыўнясем яшчэ нешта новае. І вядома, у нас будзе паменш слоў і, магчыма, крыху больш куль. У выніку атрымаем значна больш весялосці». Канец цытаты. Заявіў адзін з 4 заснавальнікаў Dark Mass Games. XXX Night Shift таксама не мае даты рэліза і адзінае, што мае старонку з тым. Так як тых, хто адкалоўся ад першапачатковай студыі даволі шмат, у будучыні чакаем і астатніх духоўных спадчыннікаў Disco Elysium. Brain Lag Games прадставіла свой першы праект пад назвай Rootbound. Гэта прыгодніцкі экшн з моцным упорам на фізіку. Тут геймеры возьмуць кантроль над двухногім парасткам, які адправіўся ў падарожжа дзеля выратавання сваёй радзімы ад загадкавай заразы. Падчас прыгоды галоўны герой сустрэне аблудныя душы, пазмагаецца з небяспечнымі монстрамі, вырашыць старажытныя галаваломкі і раскрые таямніцы даўно забытай цывілізацыі. Узаемадзеянне са светам пабудавана на законах фізікі. Кампанію ў гэтай нялёгкай місіі парастку зладзіць разумны, ад таго і маўклівы заплечнік. Гэта не проста торба, а самы сапраўдны таварыш. Ён збірае прадметы і падкідвае іх у рукі спадарожніку, калі яны патрэбныя, і калі ён у адпаведным гуморы. Таксама важна бараніць свайго сябра. Ворагі могуць заўважыць, што той жывы, і накіраваць атакі на яго. Лічыцца, што менавіта з-за дажджу па свеце распаўсюджваецца зараза. Такая варыяцыя тэмпаральных ападкаў з Death Stranding. Захаваць сябе ад яго негатыўнага ўздзеяння дапамогуць святло паходняў і вогнішчаў, хаця ў першую чаргу было бы прасцей дастаць звычайны парасон. Рэліз Rootbound запланаваны на 2026 год для Steam, даступна ў Беларусі. Microids выпусціла відэа, у якім наглядна параўнала дзве версіі Amazon The Explorer's Legacy, будучы рэмейк і арыгінал з 99-га. Акрамя таго, выдавец адкрыў папярэднія заказы лічбавых выданняў. У акультурынай версіі Amazon палепшылі візуальны складнік, удасканалілі кіраванне і пашырылі сюжэт, паспрабаваўшы пры гэтым захаваць дух арыгінала. Таксама геймеры змогуць выбраць паміж двума ўзроўнямі складанасці, больш расслабленай вандроўкі і рэжымам прыгоды з вялікай колькасцю выпрабаванняў. Па сюжэце галоўны герой Amazon The Explorer's Legacy адпраўляецца на востраў Амерзон па просьбе нябожчыка-даследчыка. Там трэба будзе разгадваць галаваломкі, мець зносіны з прапрацаванымі персанажамі і даследаваць зарослыя руіны ў пошуках адказаў. Рэліз гульні адбудзецца 24 красавіка на ПК-кансолях. Старонка з тым, як і дэмка гульні, даступна ў Беларусі. Moon Studios правяла прэзентацыю Wicked Inside Showcase, на якой падзялілася падрабязнасцямі аб найбуйнейшым з абнаўленняў для свайго ролевага экшана No Rest for the Wicked, якая вісіць у маім спісе жаданага даволі даўно. Абнаўленне стане настолькі маштабным, што гульцам спатрэбіцца стварыць для яго праходжання новых персанажаў. Гэта ў тым ліку тлумачыцца кардынальным змяненнем механікі некаторых лакацый. Менавіта таму я больш не гуляю ў раннія доступы, мяне гэтыя прыколы з пастаянным пачынаннем спачатку зусім не бадзёраць. Дадалі новыя маштабныя лакацыі, якія па памеры ў 2 разы больш абласцей ужо прадстаўленых у гульні. У гэтых зонах працягне сваё развіццё асноўная сюжэтная лінія. Кожную лакацыю стварылі ўручную, працэдурную генерацыю не выкарыстоўвалі ні для адной з абласцей, нават пабочных. Дадалі больш унікальных ворагаў і новыя віды зброі, баявыя пальчаткі і посахі. Гульцы змогуць выконваць больш дзеянняў, напрыклад, біць праціўнікаў нагой у скоку. Унеслі шмат геймплейных змен, шчыты цалкам
цалкам перапрацавалі, каб яны сталі больш эфектыўнымі, механіку ежы дарабілі, а гульцоў з'явілася магчымасць хутка вяртацца дадому, напрыклад, каб пакінуць знойдзеную здабычу. Дадалі і хардкорны рэжым з адным жыццём. Пры смерці персанаж не знікае цалкам, а пераносіцца ў стандартны рэжым, напрыклад, як у Path of Exile. Рэліз апдейта пад назвай The Beach адбудзецца 30 красавіка, а вось калі адбудзецца паўнавартасны выхад, мы дагэтуль не ведаем. Распрацоўшчык планаваў выпусціць Titan Quest 2 ў раннім доступе Steam і Epic Games Store мінулай зімой, але гэтага так і не адбылося. У якасці кампенсацыі за затрымку распрацоўшчыкі вырашылі запрасіць гульцоў на закрыты плей-тэст, які стартуе ў бліжэйшы час. Для ўдзелу ў тэсціраванні геймерам дастаткова запытаць доступ на старонцы гульні ў краме, пасля чаго застаецца толькі чакаць дазволу. У апісанні сказана, што да тэсту падключаць 1000 адважных воінаў. Нагадаем, у Titan Quest 2 роля галоўнага антаганіста дасталася звар'яцелай багіні пакарання Немязідзе, чые дзеянні пагражаюць усяму антычнаму свету. Перажыўшы яе гнеў, гульцы трэпяць на безжыццёвы бераг з монстрамі, адкуль і пачнуцца пошукі сродкаў барацьбы з бажаством. Дакладная дата запуску ранняй версіі Titan Quest 2 ўсё яшчэ невядомая. Спачатку сіквел будзе даступны толькі на ПК, а пасля паўнавартаснага рэліза ён таксама паселіцца на кансолях. На гэтым на сёння ўсё. Дзякуй за прагляд і праведзены, спадзяюся, добра час. Ад усяго сэрца дзякую спонсорам з Patreon канала Рудзі. Вы дапамагаеце ладзіць усё своечасова, развіваць беларускі геймінг, 2 гульнявых каналы і ўласны сайт. А за гэта атрымліваеце ранні доступ да відэа на канале Рудзі, да гульнявых навін на канале Відзік і дадатковыя ролікі на сайце Patreon. Ну і, вядома, запісваеце сваё імя ў гісторыю гэтых праектаў. Усім дзякуй і да новых сустрэч!